Муслем Махамед Вахид Халет уже больше за 5 гадоў працуе стоматолагам-хірургам у Гомельской областной клінічнай паліклініцы. Медыцынскую адукацыю ён атрымаў на радзіме, а ў 2017 годзе вырашыў працягнуць навучанне ў клінічнай ардынатуры на базе Гомельскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Беларусь стала для яго другім домом. Тут ён застаўся жыць, абзавёўся сям'ёй і нарэшце атрымаў грамадзянства. Мне нравится здесь, потому что здесь все спокойно, приятно, люди добрые, все отлично. Ну, очень приятно, что я был гражданство Республики Беларусь. Это для меня что важно было в жизни. За час працы ў паліклініцы з'явіліся пастаянныя пацыенты. Штодня доктар прымае 20-25 чалавек. У яго кампетэнцыі лячэння зубоў любой складанасць, а таксама прыём пацыентам з вострым болем. По 10-бальной системе то на 10. Отличное обслуживание, вот не больно ничего. Муслем Махамед Вахид Халет не абмежаваўся толькі універсітэтам і ардынатурай. Спецыяліст пастаянна павышае кваліфікацыю. Зараз ён мае другую катэгорыю, але на гэтым не плануе спыняцца. Только положительные отзывы, как от коллег, как от пациентов. Кабинет, вы сами понимаете, стоматолога-хирурга не очень приятно посещать. Но люди, получив помощь, выходят с улыбкой. И говорит, больше боялись, чем получилось. Всегда только с благодарностью и с хорошими отзывами говорят о нашем специалисте. Пакідаць Беларусь мужчына не плануе. У планах далей развівацца ў прафесіі і рабіць усмешкі людзей прыгожымі. Владислава Голобокіна, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».